этот же день его расстреляли. Даже представлять не хочу, что вот как и будет происходить. С каждым днем все хуже. Это дурак только может сказать, что время лечит. Как оно может лечить? Этот детенок постоянно со мной. Нам дали 2 часа свидания. Там даже моя дочь 3-летняя, в ней течет кровь убийцы, ее тоже надо расстрелять. Иуда и змея подколодные, чтобы тебя задушили, чтобы тебя убили. Мы жывем у грамадстве і часам не ведаем, з чым могуць сутыкацца людзі побач з намі. Гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Тут мы распавядаем пра розныя гісторыі розных людзей, якія жывуць у Беларусі. Мяне завуць Кацярына, і гэты выпуск я вырашыла прысвяціць даволі цяжкай тэме. Сярод бадай што ўсіх пытанняў, якімі займаецца праваабарончы цэнтр «Вясна», тэма смяротнага пакарання, думаю, набірае самую вялікую колькасць рэзкіх каментароў у соцсетках, часта хейтарскіх. Так, у Беларусі, калі вы не ведалі, смяротнае пакаранне існуе. Я раблю такую заўвагу, бо далёка не ўсе жыхары нашай краіны пра гэта ведаюць. Нават пра гэта часта не ведалі і тыя людзі, якіх гэтая тэма закранула наўпрост. Гэта сваякі асуджаных да смерці. Я не думала даже и и не знала, что у нас имеется такой вид наказания, как смертная казнь. Просто вот когда началось следствие у нас, и наш народ заговорил, что твоим братьям могут дать смертную казнь, я начала тогда штудировать интернет, что в смысле, почему вот смертная казнь, и вообще как это такое возможно. Потому что, потом уже, информацию я все прочитала, что действительно может быть такое. Менавіта сваякам асуджаных да смяротнага пакарання і прысвечаны наш сённяшні падкаст. Хаця для еўрапейскіх краін пытанне смяротнага пакарання даўно вырашана, і Беларусь застаецца апошняй краінай у Еўропе, дзе існуе такі від кары. Ёсць кампанія «Праваабаронцы супраць смяротнага пакарання ў Беларусі», якую каардынуе Андрэй Палуда, і дзякуючы яму я і пазнаёмілася з сённяшнімі героямі выпуску. Важна, праваабаронцы не падтрымліваюць і не апраўдваюць тыя злачынствы, якія ўчынілі асуджаныя да смяротнага пакарання. Кожны чалавек павінен несці адказнасць адпаведную зробленаму. Але смерць – гэта неадпаведная кара. І праваабаронцы выступаюць менавіта супраць яе. У жыцці кожнага чалавека, я так думаю, ёсць моманты, якія ён ніколі не забудзе. Пакідаючы па-за кадрам усялякага рода прыемныя ўспаміны, не аб тым зараз гаворка, у маёй памяці назаўсёды застанецца адзін такі момант. Гэта той момант, калі я прысутнічала ў Чэрыкаве на судзе, калі выносіўся прысуд 2 маладым хлопцам, братам Іллю і Станіславу Косцевым, ім 19 і 21 год. Было гэта сёлета 10 студзеня. Многія ўжо тады меркавалі, што братам вынесуць смяротны прысуд. Таму перад абвяшчэннем прысуду ў калідор маленькага раённага суда набіўся цэлы натоўп. І ў нейкі момант я нават адчула, што на маёй галаве стаіць камера нейкага дзяржаўнага журналіста. Супрацоўніца суда ледзь праціснулася праз натоўп да дзвярэй залі судовага пасяджэння. У яе была важная і сур'ёзная задача, з якой яна сутыкнулася, думаю, першы раз у жыцці – рассадзіць усіх ахвотных трапіць у залю. Спачатку акрэдытаваныя журналісты, сказала яна, потым сваякі з боку пацярпеўшых. У іх вялікае гора, мы павінны разумець гэта, падкрэсліла яна. І напрыканцы яна запытала, ці ёсць сваякі Косцевых. Дзесьці з самага канца і ў скрайку гэтага натоўпа пачулася «ёсць». Я не належала недаводнай з гэтых падзеленых груп, але ўсё ж такі ў зале трапіць атрымалася. У клетцы ўжо сядзелі браты Косцевыя. Адзін з іх адказваў на пытанні журналістаў, а другі, Стас, так і не падняў сваю галавы на працягу ўсяго судовага пасяджэння. І дзе той момант, які мне запомніўся на ўсё жыццё, калі суддзя абвясціў смяротны прысуд, а заля грымнула апладысментамі. Станиславу Николаевичу назначить исключительное наказание смертной казни. Расстрел. З Ганнай Косцевай, сястрой асуджаных братоў, я пазнаёмілася на наступны дзень пасля вынесенага ім смяротнага прысуду. Гэта яе голас гучаў у пачатку падкаста, і мы яго пачуем яшчэ пазней.
Калі я сустракала сваякоў асуджаных і слухала іх, то я падумала, што іх можна, умоўна кажучы, падзяліць, але гэта слова неўмеснае, проста я не ведаю, якое браць. Як яны ўспрымалі гэтую вось кропку адліку, то бок само злачынства, па якіх судзілі іх сваякоў. Адныя спрабуюць разабрацца, чаму так адбылося. Мы родились, деревня была раньше у Прудники. Он, да, 69-го года рождения, да. Но я как старшая его растила, сама и смотрела. И мы все были добрые, мы родители были хорошие, не пьяницы. Все дружно, ничего этого не было. Поэтому, как своего брата знаю, агрессии у него, чтобы вывести агрессию, надо что-то сделать такое больное, чтобы он вывел. Он не любит мат, он совершенно не любит мат. И когда эта женщина была выпившая, он мне сейчас вот сказал, когда я был на свидании, даже охрана стояла: за что ты так поступил? Витя, зачем? Я что, тебе не помогала? Что произошло у тебя? Он сказал, что мат я не люблю. И она его так мотала, и работа не так все, и там. И она была выпившая, он говорил. И мне стало все заклинило, и что было под руками, я никуда. Вот это он начал бить ее. Но он не ехал ее убивать. Если, говорит, я знал, что так случилось, лучше бы я не ехал. Гэта казала Раіса, сястра асуджанага да смяротнага пакарання Віктора Паўлава. Яго судзілі за забойства 2 жанчын, у якіх ён працаваў. Я просто спросила у Ильи, говорю, вот объясни мне свою причину, зачем ты туда пошел. И он мне сказал, говорит, я просто, говорит, все это ж копится со временем. Что вот и Стаса, говорит, ты там и Саша был, еще же брат у нас есть, и Саша был инцидент, что тоже, говорит, оскорбила. Просто хотела узнать, почему такая к нам неприязнь, что мы такого сделали, что нас так вот, не то, что там нас не надо, в принципе, там любить, или просто, видно по отношению, что у человека вот негатив, агрессия идет в сторону нашей семьи. И сказала, говорит, тогда же вот когда Наша сказала, что я добьюсь того, что у тебя детей заберут. Я, говорит, я очень переживал, говорит, за твоих малых, за моих племянников. Он говорит, просто не хочется, что ты так вот все стараешься, выполняешь, то есть и дом на ноги подняла, сделали ремонты, и чтобы у тебя просто так за что-то детей забрали. Чтобы, детей ни в коем случае никаким боком не трогали. То, что вы там по-взрослому там где-то поругаетесь, побронитесь, это ладно, это ваше дело по-соседски, чтобы к детям это никакого отношения не имело. А Стас что-нибудь говорил? Стас по поводу этого сказал, давай, говорит, мы с тобой на эту тему даже разговаривать не будем, лучше поговорим так о чем-нибудь. Іншыя сваякі задаюцца пытаннем наконт прысуда. Прохождение самого суда было больше похоже на цирк, поскольку ни одного доказательства приведено не было. Свидетели были в неадекватном пьяном состоянии и постоянно давали разные показания. Основывался суд на том лишь, что он уже ранее был осужден, и доказательство было одно, то, что больше некому было, это дословно. Сапраўды, адным з аргументаў супраць смяротнага пакарання, які выдвигаюць праваабаронцы, гэта непразрыснасць і недасканаласць судовай сістэмы. У нас у Беларусі менш за адсотак апраўдальных прыгавораў, і гэта даволі дзіўна. А смяротнае пакаранне з'яўляецца неадваротным. А вышэй прагучалі словы Александры Якавіцкай, дачкі Геннадзія Якавіцкага. У 2016 годзе ён быў прыгавораны да смяротнага пакарання. Через 10 месяцев всего лишь он уже был казнен. Александру я сустрэла 10 снежня у міжнародны дзень правоў чалавека. Яна выступала на пляцоўцы тэрыторыя правоў і распавядала пра свой досвед. У той жа дзень там была прэзентавана выстава, якая складаецца з 2 частак. Гэта фотапраект «Вышэйшая мера пакарання» беларускага фотажурналіста Сергея Балая і серыя малюнкаў Джорджа Батлера пад назвай «Апошні кат Еўропы». Сам Джордж Батлер падарожнічаў па Беларусі, сустракаўся з маці асуджаных да смяротнага пакарання. Так і ўзнікла яго выстава. Дарэчы, вы заўважылі, што ўсе сваякі асуджаных, чые галасы гучаць у гэтым падкасці, гэта жанчыны. Чаму так? Фотажурналіст Сергей Балай таксама падарожнічаў па Беларусі, сустракаўся з вялікай колькасцю сваякоў людзей, пакараных смерцю. Я запытала ў яго, што гэтых сваякоў аб'ядноўвае. Тое, што кідаецца ў вочы, гэта, мабыць, шкадаванне аб тым, што яны не могуць пахаваць проста свайго пакаранага сваяка. І вот эта невядомасць, дзе знаходзіцца чалавек, дзе ён пахаваны. Чалавеку хочацца, каб можна было сакральна хаця б нейкім чынам са сваяком паразмаўляць. А яны нават пазбаўлены такой магчымасці.
Один раз я приехала привезти ему передачу и записаться на свидание. У меня взяли передачу, и на следующий день мы узнали, что в этот же день его расстреляли. То есть вот я ему передачу эту приняли, все взяли, и в итоге оказывается, что его уже не было в живых. Как мы об этом узнали, нам просто пришло извещение. Даже не письмо, а просто почтовый ящик кинули извещение о том, что приговор приведен в исполнение. В свидетельстве о смерти написано то же самое: приведение приговора в исполнение. Прыгавор прыведзён в исполнение. Раней проста ставілі прочерк, то бок прычынай смерці ў дакуменце быў прочерк. І я думаю, што на гэта істотна звяртаць увагу. Тое, якія словы мы выкарыстоўваем, дакладней выкарыстоўваюць іх для нас. Дарэчы, цікава, я падумала пра тое, што калі супрацоўнікі фаўны горада ў Мінску адстрэльваюць падзяжных жывёлаў, яны таксама не называюць гэта адстрэлам ці смерцю. Я не памятаю дакладна, якая фармулёўка ў іх праходзіць па дакументах, магчыма, ачыстка горада ці неяк так, але чаму адстрэл і расстрэл не называюць так, як гэта ёсць? Сваімі словамі, чаму ў пасведчанні аб смерці расстралянага не напісаць канкрэтыку, ад чаго памёр чалавек? Таму што гучыць гэта не вельмі. У 21 стагоддзі чалавек памёр ад кулі ў патыліцу? Ці, можа, ад некалькіх куль? Ці заўсёды той, хто выконвае прыгавор, абыходзіцца адной куляй? Але мы пра гэта не ведаем, таму што гэта вялікая дзяржаўная тайна. З Тамарай Сялюн я пазнаёмілася, калі тая прыехала наведаць выставу пра сваякоў асуджаных да смяротнага пакарання. Таму што сярод фота Сергея Балая, малюнкаў Батлера былі і яе партрэты. Калі я размаўляла з Тамарай пра Паўла, яе сына, то са здзіўленнем даведалася, што мне падабаюцца кнігі на такія ж тэмы, на якія ён прасіў перадаваць у сваёй маці, калі знаходзіўся ў камеры. В первую очередь он всегда просил книги. И поэтому, когда книги тоже входили в эти передачи в килограммы, не отдельно, я поначалу думала, что вот, например, еда какая-то, которая там им и не доводится, там есть кому брать. И отдельно нет, книги тоже входили. И я зачастую ходила к каким-то там начальникам, ну там все начальники сплошь и рядом, и просила, что дайте разрешение. Доставала эти книги мне моя знакомая, заведующая одной из библиотек в нашем городе, она без вопросов, когда он список присылал в письме, она без вопросов. Если библиотеки были, она мне давала. Там как списывает, не списывает, говорит: Тамарочка, это тебя не должно касаться. Павлушке нужно, значит, пусть на здоровье читает. И я не взяла ничего. Я сказала, писала, что сынок, оставляй эти книги, пусть, может быть, кто почитает, может, хоть поумнеет, хоть на йоту. Ну, может, это и давалось, может быть, это отдавалось. Что касается еды, то это вопрос отдельный. Там то, что возилось, там, может, на грамульку что-то и попадало. Откуль вы ведаете? Потому что, когда он был в Гродно, то одна проходная, где передавали еду, была в одном месте, а дальше там можно было через так называемого врача, хоть он врач, там без всякого образования, там можно работать под названием врач, можно было передавать витамины. И я как-то приехала, и со мной очень рано пришлось ждать. Приехали люди с Бреста. Целый багажник привезли, кофе, там чего только не привезли. Но мне пришлось в этой комнатке сидеть, уже отдали все там по списку, эту еду так называемую, сидеть в ожидании, когда откроется там возможность передать витамины на другую вахту. И окошко это, все разошлись, я в стороне сидела незаметно, окошко было открыто, и я на всю жизнь запомнила, я всем говорю, это ужас какой-то. Зовет этот, который брал по списку все это, говорит: ну давай, подходи, его поделимся. И вот это вот все разбиралось.
разбиралась, вы представляете? Вы бачили сами? Это, да, я видела сама и слышала, как они зазывали этих сотрудников взять там кофе, там еще что-то, вот этих вот людей. Это раз. Второе, то, что писал Павлушка в письмах, там ясно, что зачеркивали что-то, чтобы не доходило, но это ж можно было между строчек прочесть, что я поняла в одном из писем, что все это берет, там есть тоже коалиция таких воров в законе или как, которые там работают на эту ментуру. К ним все вот это вот сливается, все вот эти вот передачи. А он захочет себе дать конфетку или не захочет, это его уж дело. Я хотела возмутиться, но я потом подумала, что ж я буду возмущаться, мой же детенок там. Тамара распавяла, што Павел у сваіх лістах да яе заўсёды падпісваўся з маленькай літары. Смяротны прысуд у дачыненні да яго прывялі ў выкананне ў 2014 годзе. Сваякі асуджаных не ведаюць, дзе пахаваны іх блізкія. Яны не ведаюць дакладную дату смерці і тое, ці з'яўляецца ў дадзены момант ён жывым. Ці збіраць яму перадачу і выбіваць сабе сустрэчы з ім. Праваабаронцы кажуць, што гэта таксама форма катавання ў дачыненні да блізкіх. Ну вот я не согласна, что вот у нас есть смертная казнь, потому что это тяжело. И мне кажется, это вот реально наказание больше для родственников, что даже представлять не хочу, что вот как и будет происходить. Праз катаванні праходзяць і самі асуджаныя, якія чакаюць расстрэла. Ну, калі ўжо не казаць пра тое, што сам расстрэл гэта ўжо само па сабе катаванне. Таму што яны не ведаюць сёння ці заўтра, праз гадзіну ці ў гэтую секунду, калі гэта здарыцца. Яны жывуць у сітуацыю пастаяннага чакання, яны прыслухоўваюцца да кожнага кроку, які гучыць з калідора яго камеры. І чалавек не ведае, ці то зараз яго выведуць на спатканне са сваякамі, ці то на расстрэл. Он боится каждого шага. Акрамя гэтага, канцэпцыя правоў чалавека кажа аб тым, што чалавек ніколі не губляе сваёй чалавечай годнасці. Але ў беларускай пенітэнцыярнай сістэме часта зусім іншае стаўленне. Калі чалавек трапіў туды, то, значыць, нібы заслугоўвае бесчалавечага абыходжання. Его завели, я сразу видела костюм. Он оранжевого цвета берет. Он прикован к наручникам. Нам дали 2 часа свидания. Это вот первый раз у меня было после суда свидание. Иногда нам разрешалось свидания, которые проходили не очень красиво. То есть приводили его под конвоем из 5 человек, которые постоянно находились рядом и слушали наши разговоры. При этом постоянно отпускали какие-то очень неэтичные такие шутки, посмеивались над нами. Что-то вроде нам нужно было сделать паспорт ему, это одна из ситуаций. И когда я говорила, все хорошо, у нас еще есть время, мы все успеем, все сделаем, они подшучивали, что немножко времени у тебя есть, да, еще чуть-чуть, типа, подожди. Это было очень сложно, поскольку приходил он в неадекватном состоянии, не понимая, куда его ведут и вернется ли он обратно. Дали одно свидание за всех, 9 месяцев. Это когда они еще находились под следствием. Попасть туда проблематично, потому что там 2 смены. В одну смену можно записать только 5 человек. Люди там сидят со всей нашей республики. Люди приезжают из Гомеля, из Витебска, то есть ночью записываются и там под тюрьмой сидят и ждут, когда вот 8 часов начнет работать. Я докладню запись, ён не загадзя, а просто ось приехал и записался. Там, получается, на улице беседка лежит листик, и там написано 1-я, 2-я смена. Вот там ты записываешься, чтобы попасть, увидеть своих родных. А если в тот день не попал, то просто ночуешь здесь и на наступный. Да, и пытаешься на следующий попасть. Мы ездили, получается, с ночевкой. Ночевали в Могилеве, получается, и уже в 4 утра мы были на Крупской. Было уже осень, мы ездили 9 октября. Было и дождь, и ветер такой. То есть с 4 часов до 8 часов просидеть тоже на улице в беседке проблематично. Вот вы приехали и як далее? В 8 часов открывается тюрьма. То есть
там, ну, вот это забирают этот список, ты подаешь свои документы, что вот на свидание бумага есть, разрешение. Получается, ну, мы еще передачу передавали, там переписываешь наименование, там, ну, что ты привез товаров, вес и тому подобное. Их потом вызывают, и ты идешь там на 2 часа, вас закрывают в камере, там помещается 5 человек. И, получается, через стекло по телефону разговариваешь, потому что так ничего не услышишь. Ну вот, нас запускают родственнику 5 штук, вот мы садимся по кабинкам по этим, и 5 осужденных, заключенных, то есть с той стороны. А кольки доўжылася? 2 часа с каждым. Так как не виделись, говорю, вот это на тот момент, наверное, 7 месяцев прошло или 6, вот сколько мы не виделись. Этого времени очень мало, чтобы просто узнать, как дела и что вот вообще. Время пролетело, я даже не почувствовала такое ощущение, что, наверное, минут 30 там побыла, и мне сказали, все, свидание окончено. Что вы можете вспомнить, что они вам рассказывали в первые секунды? Когда вот Илья зашел, что у него, что у меня были слезы. Плакали мы, наверное, минут 20, а то и не полчаса, чтобы вот успокоиться и начать нормально разговаривать про детей, там, про мать, чтобы поддерживала, что дома нового такого вот. Там просил передать там, ну, лекарства, там, ну, по списку. Я там туда сидела, записывала, что надо там им, ну, необходимое туда в тюрьму. Постоянно в письмах пишут, что, ну, просят прощения, что у меня теперь так вот получилось, что из-за их поступка у меня жизни нет. Не стоит осуждать семьи и говорить всякие гадости, когда они не знают на самом деле всего происходящего, с чем мы сталкиваемся и как мы при этом чувствуем себя. Потому что очень много в интернете под статьями было неприятных комментариев, типа того, что там даже моя дочь 3-летняя не течет кровь убийцы, ее тоже надо расстрелять вместе со мной и всей нашей семьей, раз мы его поддерживаем. 15 ноября 2019 года, когда начали суды, и когда я, ходила, присутствовала уже не как свидетель, а просто как, в зале находящаяся, я постоянно в свой адрес, слышала оскорбления, то есть никогда так не проходили, что просто люди молчали, постоянно что-то для меня высказывали. И Иуда, и змея подколодная, чтобы тебя задушили, чтобы тебя убили. То есть и много раз сам лично судья давал замечания потерпевшим, что он соблюдает себе порядок. Пасля вынесенага смяротнага пакарання браты Косцевы падалі апеляцыю ў Вярхоўны суд. Яна яшчэ не разгледжана на дадзены момант, то бок браты яшчэ жывыя. Але шматлікія жыхары Чэрыкава сабралі 860 подпісаў пад петыцыяй аб тым, каб захаваць смяротны прысуд у дачыненні да братоў у сіле. То бок за іх расстрэл. Ганна у адказ на гэта стварыла петыцыю аб памілаванні братоў. Схіляючы галаву перад роднымі і блізкімі забітай і прымаючы ўсю тую боль, прычыненую дзеяннямі маіх братоў, я ўсё ж прашу вас праявіць міласэрнасць да іх, гаворыцца ў яе тэксце. Петыцыя сабрала крыху больш за 860 галасоў. Пад ёй падпісваліся розныя людзі, і пад ёй падпісаўся і паэт, і журналіст Сяржук Сыс. Чаму? Я ведаю історыю аднаго чалавека, які быў памілаваны прэзідэнтам Лукашенко, это Дмітрый Хархаль. Яму замянілі расстрэл на 15 гадоў, турэмнае зняволенне, потым яшчэ 5 гадоў, і ён выйшаў на волю. Сёння гэта нармалёвы чалавек, які сацыялізаваўся ў грамадства, працуе, мае сваю справу і прыносіць карысць людзям. Сярод маіх знаёмых ёсць чалавек, які здзейсніў двойчы забойства, сядзеў 19 гадоў у турме. Зараз ён працуе в Беларусі, яго свой невялічкі бізнес, яго дачка. І мяне здзіўляе, што гэтыя гады не злобілі яго, і ён стараецца не кампенсаваць то, што ён калісьці ў маладым узросце учыніў. Ён дапамагае бескарысна многім людзям. Калі я звяртаўся да яго, ён таксама мне дапамагаў. Гэта таксама такі вот аргумент, які мяне таксама спаздвігнуў на падпісанне петыцыі. Увогуле, смяротнае пакаранне адначасова адно з самых цяжкіх пытанняў і адно з самых лёгкіх. Што я маю на ўвазе? Напрыклад, закон аб хатнім гвалце, за ўвядзенне якога змагаюцца беларускія актывісткі, патрабуе цэлага складанага працэса законатворчасці. Гэта доўгі працэс. Но адмяніць смяротнае пакаранне можна за літаральна 20 секунд, проста указам прэзідэнта.
Але сам прэзідэнт увесь час спасылаецца на голас народа, а дакладней на рэферэндум 96-го года, дзе большасць беларусаў прагаласавала за захаванне смяротнага пакарання ў Беларусі. А ці чулі вы пра тое, што гэты рэферэндум быў праведзены з парушэннямі? Альбо задумваліся над тым, што тое, што людзі абралі ў 96-м годзе, гэта было іншае пакаленне. То бок гэта не ёсць рашэнне сучаснасці. І вы уяўляеце сабе, што калі б не было смяротнага пакарання, то ўсіх гэтых гісторый, якія сёння гучаць у падкасці, таксама б не было. Ну і самого гэтага выпуску. Аднойчы ў праваабарончым цэнтры «Вясна» патэлефанаваў чалавек і запытаў, чаму расіяне могуць падаваць у Еўрапейскі суд па правах чалавека, а беларусы не. Адказ таму, што Беларусь не ў Савеце Еўропы. А калі яе прымуць у Савет Еўропы, спытаўся ён. Калі Беларусь адменіць смяротнае пакаранне. Я не буду спыняцца на тым, наколькі эфектыўным з'яўляецца Еўрапейскі суд па правах чалавека і як ён мог бы дапамагчы беларусам, але раю вам даведацца пра гэта, калі вы пра гэта ніколі не думалі. Так что жизни теперь никакой нет. И с каждым днем все хуже. И то, что кто-то выдумал, это дурак только может сказать, что время лечит. Как оно может лечить? Этот детенок постоянно со мной. Должен приехать, например, Дизель, и слышу начало 9 вечером, уже он должен бежать к калитке, бежать. Я, например, в огороде около нас, это Молодечнинская эта дорога, я вижу эти маршрутки. Я уже, понимаете, по часам, я уже поднимаю голову, смотрю, вот едет, думаю, сейчас он прибежит даже. Понимаете, бывает такое состояние, что как-то все внутри охладело, как будто этого ничего не было, будто вот он есть. В общем, жизни у меня уже давно нет. Калі я праважала Тамару Сялюн на маршрутку з Мінска ў Вілейку, я прыгадала, што была ў Вілейцы, бо аднойчы прыязджала ў госці да свайго былога аднагрупніка Тараса Апарыка. Тарас? Запытала яна. Ён вучыўся з маім Паўлам у адным класе на працягу 8 год. Дзіўнае супадзенне, падумала я. Калі мы думаем, што сваякоў асуджаных да смяротнага пакарання мы ў простым жыцці не сустрэнем, то мы можам нават і не ведаць, што з кімсьці, каго расстралялі, мы можам быць як бы знаёмыя праз аднаго чалавека. Тарас – вакаліст, гітарыст і аўтар песень музычнага гурта «Планета всех». З яго дазволу адна з яго песень зараз і гучыць. А на гэтым я з вами развітваюся. Спадзяюся, што сённяшні выпуск быў важным для вас. Бывайце і будьце гуманнымі адзін да аднаго. Солнце моё забивали досками, веру мою избивали палками, плясками в круге, портретами броскими, лица кружились в бетономешалке. Счастье мое, да куда же ты спряталась? Выйди ко мне, обними меня ласково и расскажи, что война уже кончилась, и нарисуй меня яркими красками. Это к дождю. Старый диван в его стенку уткнулся, катятся слезы
ногтями себе все лицо расцарапал. Ну же, прошу, убей меня, мама. Может, тогда бы не стонал и не плакал, но капает кровь на оконную раму. Я тогда жду. Тогда жду. Бредом полна башка, на шее повисла, губы к ушам поползли для улыбки, строчки в тетрадках бесились от смысла.